Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра берасцейскі манетны двор. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Гістарычны кантэкст. У 1659 годзе Сойм Рэчы Паспалітай прымае рашэнне аб арганізацыі ў Берасці літоўскім манетнага двара, які павінен біць манету для Вялікага княства літоўскага і кароны польскай. То бок гэта агульнадзяржаўны манетны двор. Гэта мерапрыемства, то бок сам запуск манетнага двара, запуск працы, ён фактычна на 6 гадоў расцягнуўся і пачаўся толькі ў 1665 годзе. І тады ішла вайна. Нагадаю, што гэта была вайна маскоўскай дзяржавы з Рэччу Паспалітай, якая адбывалася ў 1654-1667 годах. Таму вось арганізацыя берасцейскага манетнага двару прыпала на ваенныя гады. Хто быў ініцыятарам заснавання? Ініцыятарам быў італьянец, які ўжо доўгі час жыў у Рэчы Паспалітай, Тит Лівій Бараціні. Гэта чалавек вельмі такога, можна сказаць, вынаходліва авантурнага складу характару. Ён быў матэматык, ён быў прадпрымальнік, ён любіў розныя такія вынаходкі, новыя ідэі, архітэктурай цікавіўся і займаўся нават прафесійнай архітэктурай. Ён нарадзіўся ў 1617 годзе, доўгі час жыў у Італіі, але пазней перасяліўся ў Рэч Паспалітую і атрымаў шляхецтва. Асабістае шляхецтва ад караля Уладзіслава IV. І вось якраз Тит Лівій Бараціні ў час фінансавага крызісу, а вайна прывяла да фінансавага крызісу. Напрыклад, агульны даход Рэчы Паспалітай за год ён складаў 12 мільёнаў злотых, а толькі ліцвінскаму войску доўг складаў 4 мільёны злотых. Гэта фактычна быў такі калапс фінансавай сістэмы. І вось ён прыдумаў такую простую сістэму: зрабіць танныя грошы, заплаціць войску грашыма з паветра, як ён казаў. Дзе знаходзіўся манетны двор і як працаваў? Знаходзіўся на тэрыторыі сучаснай берасцейскай крэпасці, на тэрыторыі старога гораду і працаваў наступным чынам. У прынцыпе, гэта быў такі стандартны манетны двор, але ён спецыялізаваўся на пэўных манетах. Ён друкаваў фактычна толькі соліды, альбо на старабеларускай мове шэлягі. Гэта такая сярэдняя манета Вялікага княства літоўскага. Яе вось на спецыяльных прыстасаваннях білі, адбівалі з такімі штампамі, цяжкімі прэсамі, і яны друкавалі з медзі альбо з білону. Ну, не друкавалі, а білі, менавіта адбівалі гэту манету. Берасцейскі манетны двор, ён славіўся тым, што была надзвычайная прадукцыйнасць працы. Ну, на пачатку вырашылі, што друкуюць мільён гэтых солідаў вагой, якая ў 2 разы меншая за намінал. Ну, то бок намінал, напрыклад, 1 солід, а вага яна там 3,5 грама, хоць павінна там 7 грамаў. Ну, я так умоўна кажу. Мільён вось гэтых солідаў і палядзіце, як будзе працаваць. У выніку надрукавалі 10 мільёнаў спачатку. Не надрукавалі, а адбілі 10 мільёнаў солідаў. Гэта прывяло да вельмі нечаканых наступстваў. Якімі былі вынікі гэтай псеўдаэканамічнай рэформы? Вынікі былі насамрэч катастрафічнымі. Па-першае, што на самым пачатку здавалася, што было знойдзена рашэнне праблемы. Вось друкаваць шмат манетаў, якія маюць вялікі намінал, плаціць войску, пакрываць патрэбы аднаўлення гаспадаркі, а іх трэба было аднаўляць, плаціць па замежных пазыках. І здавалася, што праблема хутка вырашыцца. Аднак ужо ў першыя месяцы гэта прывяло да таго, што значна падвысіліся кошты. Падвысіліся кошты настолькі, што манетны двор пачаў працаваць фактычна кругласуткава. І уяўляеце, было надрукавана за ўвесь час яго існавання, а ён існаваў крыху больш за год. 240 мільёнаў 680 тысяч солідаў. Гэта каласальнейшая лічба, якая перавышала ўсе магчымыя параметры. І гэта прывяло да калапсу агульнафінансавай такой вось сістэмы, якая была ва ўсёй Рэчы Паспалітай. Тит Лівій Бараціні нават патрапіў пад соймавы суд.
Але з суду ён здолеў выкруціцца ў тым сэнсе, што ён проста прапанаваў ідэю, ён кіраваў манетным дваром тэхнічна, а загадваў там падскарбій, ініцыялы якога былі на саміх манетах. Таму вось давайце судзіце падскарбія гэта. І таму судовая камісія не прыйшла ні да якіх высноваў. Але указам Яна Казіміра Вазы манетны двор быў зачынены 4 снежня 1666 году. Андрусь, урокі гісторыі. Мы маем факт таго, што знайшоўся чалавек, які вырашыў простым шляхам вырашыць складаныя праблемы. Праблема была ў тым, што фінансавая сістэма Рэчы Паспалітай была хворая. Яна была хворая не таму, што кепска абыходзіліся ці была вайна. Яна была хворая таму, што сквапнасць людзей і рознага кшталту фінансавыя махінацыі яны прыводзілі да несумленнай працы ўсёй фінансавай сістэмы. І вось замест таго, каб пачаць гэта вырашаць нейкімі складанымі эканамічнымі спосабамі, каб абмежаваць там крэдыт, каб выраўняць кошты, каб заплаціць па ўсіх пазыках, быў вынайдзены проста спосаб хутка і шмат усім заплаціць. Проста надрукаваць, адбіць вось гэтыя грошы. Сучаснай мовай надрукаваць гэтыя грошы. І урок заключаецца ў тым, што інфляцыя гэта кепска. Інфляцыя гэта страшна, насамрэч. Таму што калі пачалі расці кошты, яны закранулі ўсё. Яны закранулі не толькі войска. Манетны двор у Берасці быў пад патрэбы вайсковыя. Заплаціць войску, бо войска было вялікае, вайна ішла. І патрэбна было вызваляць тэрыторыю. І урок гісторыі заключаецца ў тым, што гэта закранула ўсе сферы жыцця грамадства. І тое, што берасцейскі двор спыніў сваё існаванне, гэта было наступствам таго, што развілася інфляцыя такіх памераў, што яе ледзь здолелі ўтаймаваць на працягу наступных 20-30 гадоў. Не трэба думаць, што кожную праблему, асабліва калі яна складаная і доўгатэрміновая, можна вырашыць лёгкім спосабам. Патрэбна уніклівая і дасканалая, карпатлівая праца. Мынца, альбо манетны двор, хутчэй за ўсё знаходзіўся ў берасцейскім замку. Шэлягі, адбітыя там, былі падобныя на віленскія баратынкі. Адрозніваліся манаграмай падскарбія ВКЛ і выявай пагоні. Сярод калекцыянераў яны не вельмі цэняцца, але урокі эканамічнай аферы павучальныя. Нам уласціва шукаць лёгкія адказы на складаныя пытанні. Так хочацца дакладна разумець, дзе гэта правільны, а дзе памылковы шлях. Няхай у моманты пошуку ці прыняцця розных рашэнняў гісторыя берасцейскай мынцы прыходзіць на ўспамін. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!